Мяу. Спадарства, вітаю. Сёння мы згуляем у Макса Пэйна трэцяга. Всім здароўкі. Вяртаемся да гульні. Я не запускаў ужо, мне здаецца, даволі даўно Макса. Можа, нават 2 тыдні ўжо. Так. Чакайце. Так, вяртаемся да таго месца, на якім мы спыніліся. Наколькі я памятаю, на чым скончыўся папярэдні стрым. Макс Пэйн п'яны заснуў на нейкім караблі, а прачнуўся ад таго, што нейкі злодзей прыйшлі сюды. Такімі зараз будзем, дарэчы, разбірацца. Едзіце хутка, страляе пісталет, як у Рабакопа. Так. Давайте трошечки походим, позбираем. Бляха. Трэба яшчэ крыху прызвычаецца да кіравання. Так, я мяркую, што там больш нікога не засталося. А што будзе, калі вогнетушитель? Ёптыць! Стралянуць. Так, я чую, што нехта дыхае. Хаця, магчыма, гэта п'яная аддышка нашага галоўнага героя. Так, я чую, што нехта страляе. Дзе? Бляха, ледь не загінули. Нешта не могу зразумець, нешта крышачку з кіраваннем. The dead guys looked like soldiers in one of those Central American guerrilla armies. Pirates with a manifesto. Psychos with a dream. That sort of bullshit. Карці, наколькі я пам'ятаю, на папярэднім стрыме, дайце, мне спадабалася. Зробім гэта яшчэ раз. На папярэднім стрыме мы... Дыскатэка. Мы былі на нейкай яхце, дзе ўсе проста весела бавілі час, танчылі, выпівалі ды іншае. І наш галоўны герой проста накідаўся. І што, і пайшоў спаць. І прачнуліся мы ад таго, што нехто ўварваўся на карабель. Макс, дарэчы, не разумее партугальскую. Certainly wasn't the first time I'd woken up with a hangover, long after a party had turned sour. Так, як кажа Макс, ён ужо не першыню пасля бадуна урываецца ў чарговую перастрэлку. The need to get out of the boat's hull and onto the upper deck as soon as possible was countered by the probability of running into another hijacker. I had to move carefully. Ага, карацей, ну так. Гэту яхту нехта спрабуе захапіць. І калі я правильно зразумеў, Макс у дадзены момант працуе целаахоўнікам. На кагосьці з тых, хто ў дадзены момант знаходзіцца на гэтай яхце.
Які ж хлопці живучі. Да божухна, ти кульки. Так, знову зровень у огні. Гэта класіка для Макс Пейна, але мне здаецца, што у першых двух частках узроўні ў агні былі, ну, адзін, можа, раз, але гэта уже, мне здаецца, прынамсі, другі. Так, а куды? Што рабіць? Бляха, а куды ісці? Come on, Max. Ну, жыццё зараз скончыцца. You have to do this. Так, мы зараз загінем. Я так думаю. Так, я нешта я не разабраўся. Давайте гэтым разам паспрабуем хуценька все зрабіць. Ага, карацей, гэта лухта выбуховая ў любым выпадку. Fire was sucking oxygen from the room. I didn't care if I got shot the second I got out of there. I needed one more gulp of fresh air before I died. It was like the need for a wake-up whiskey after a 2-day bender. How to shut off the fuel feeds. Move, Max. Стоп, мне нешта перакрыць трэба. Так? I shut down one engine, but it didn't make much difference. Окей. Я так разумею, трэба перакрыць усе рухавікі. There. I could breathe again. Now the boat could get back to smelling like suntan oil, stale margaritas, and greed. Так, добра, разабраліся. ¡Necesito cobertura! ¡Parce! ¡No puede correr! Падымайся. Так, это душ. Максу, дарэчы, было б нядрэнна схадзіць. Вот та. So this was the famous Panama Canal. We could have gone to the moon while I was passed out and I wouldn't have noticed. Так, мы ў панамскім канале. While I'd been dead to the world, some of my shipmates were just plain dead. Where had they taken them? Панамскі канал гэта, дарэчы, дзе? Гэта паміж паўночнай і паўднёвай Амерыкай? Спадзяюся, я не лухту зараз сказаў. Так, хто страляе ў дзяўчыну? ¡Levántate una... It was a different scene than the one I'd stumbled away Кетніп from. Канторта, вітаю. Where was Вітаю. everyone? I still didn't know what the hell happened. Так, тут я просто наколькі памятаю, дзень адбываецца ў Бразіліі. I didn't Таму like to так, think хутчэй за what was ўсё. behind the door. Я правильно згадаў. Так, куды нам? Як, дарэчы, Мэйсі? The guys up ahead weren't dealing with passengers like the rest of them. Maybe I should have realized then that this was no ordinary kidnap job. Something on the boat had attracted the sharks. Так, а що вони роблять? Не ведаю, нешта ламалі, хлопцы, но мы ім не дазволім.
Ну і жуда. Кота карміць і працуеш. Разумею, разумею. Мне самому недзе, ну, так, апошні пару тыдняў. Звычайна даводзілася працаваць дапазна. Не заўсёды атрымоўвалася стрымы запускаць. Так, я ўсё пазбіраў. Спадзяюся, што так. Я так бегаю, шукаю пейнкілеры по магчымасці. Кожны дзень так спачуваю. І адначасова разумею. Daphne Bernstein, a recent divorcee, making the Daphne most of a Olivia. considerable settlement, and Marcella was making the most of her. I don't want to think about it. Знайшлі нейкія улікі. Ну, я разумею, пра што ты. Ну, у самого тое ж самае. Я так першапачаткова пачынаў, калі вось толькі пачынаў стрыміць, у меня была магчымасць неяк з панядзелка па пятніцу пастрыміць, плюс я, ну, дзесьці, можа, нават у шкоду працы вылучаў на гэты час, але потым я зразумеў, што так, сапраўды, гэта не заўсёды атрымоўваецца. Сярэдняя змена? Я так разумею, ты просто па часе нават не трапляеш так у... Ну, звычайна, у час, калі стрыміць, так? ¡Puta, aquí no hay nada! Так, я зараз заблукаю тут. Я чуў, што нехта тут бухціць. 11:21, бляха. ¡Miguel, vení para acá! Ну так, гэта сапраўды даволі позна атрымоўваецца. Да пабачэння. Так, прыходзь, сам. Блях, ён не хоча выходзіць. Давайте, врываемся. There was something firing these guys other than good old-fashioned socialist zeal. What were they looking for? Наконт смены, ну, што часы падыходзяць. Дзеля справядлівасці я могу сказаць, што у меня таксама такая актыўная фаза моя, ну, з пункту гледжання працы, якраз вось дзесьці вось таксама гэтай гадзіне, там, з 11 по 9. Бо зусім рана я яшчэ просто фізічна не прачнуўся, я не магу нармальна працаваць, я літаральна прымушаю сябе. І таму мне звычайна самому таксама, ну, прасцей неяк працаваць увечары. Галава нашмат лепей працуе. Пасрацца. Хто ще? Так, бачу. Так, Макс знову этой клоунадой займається. Піралес ён тут, бляха. Піраты нейкія сучасныя. Точно. Так, быццам бы на шезлонгу ляжым, але неяк не зусім зручна. Дзе ён? Вельмі напружаны. Я б нават сказаў вельмі напружаны, як звычайна. Макса неяк інакш не атрымоўваецца. Ну і тут літаральна смешна, што тут кожная перастрэлка пачынаецца з таго, што Макс п'яны, просто кожная. На абед на 2 гадзіны? Даволі доўга.
Ну, в сенсі, я сам люблю так, не спішаючися нікуди поїсти. They didn't help with my sea legs, but they sure as shit felt good. Так, стоп. По яйцах. Что за... Так это некий несумленный тыр. Бля, как незручно. Так, мы все, я не буду вставать. Кто там еще? Ай-яй-яй-яй, от куль. Так, мы ему настреляли. Недію похвіну. Яким спаном. Да ён постоянно. Это... Тут такі скоки смешні, ён кожны раз аб кожную сцяну, аб кожны... Калі скокаеш побач з дзвярыма, ён б'ецца аб, ну, дзвярной косяк. А, корміш котак і шпацыруеш по 10 километров. Ну, калі за 2 гадзіны 10 километров, гэта даволі шмат. Ну, у сэнсе, мне здаецца, я вже нават не памятаю, калі я апошні раз-то з дома выходзіў, дзеля справядлівасці. Я ж про 10 километров тык увогуле маўчу. Так, я пайшоў. Ці яны зверху недзе. Ага, так, хутчэй за ўсё. Вітаю! Хлопцы! Бляха, меня забили. Так, а на чым мы спыніліся? Бляха, я не заўважыў пейнкілер, дарэчы. Можа і добра, што забілі. Ну, бля, ну што, вот зараз, што гэта быў за скок такі? Куды летим? Ой-ой-ой-ой, гэта я так ляснуўся, ці мне так настралялі? Не, гэта здаецца... Макс! Так, окей. І лёта ён так прыгожа, дарэчы. Толькі штораз кудысьці падае. Наконт таго, што напісала, спачуваю. Сапраўды. І спадзяюся, сапраўды дапамагаю, ну, пагуляць. Так, выбачайце, я... Ага, хлопцы прыйшлі, окей. Божухна. Адреналин выгоняется. Бляха, кольки их тут. Так, ён поднялся, я бачу. Все, вышли, загинули, и двери зачинились. Дякую, дякую вялікі. Добрага ж... Ну, добра пакарміць котак тады. Где там кто? Так, я тебе башу, выходь.
Так. Maybe there was something on the bridge. I Давайте checked походим every other крышечку, inch of the позбираем boat. набоев. Это что такое, до речі? Так, не ведаю, што гэта, але мне на гэта не шмат патронаў. Таму возьмем эмку. Так, пейнкілераў я, на жаль, не бачу. Ну, зато прынамсі пазбіралі патроны. О, найс. I spotted Passos and Marcella. If I'd known back then that they'd been up to no good while I was fighting my way through a band of violent paramilitaries and a worse hangover, I might not have wanted to get over to them so bad. Hey, Passos! At the time, I hadn't thought too much about this. I hadn't thought too much about anything. Так, это Now наш I сябр. remember it. It didn't seem quite so What kosher. about what's her name? Daphne. Do whatever you think is best. I think it's best we try to go find her. Yeah, okay, let's go. Так, зараз пойдзем шукаць тую дзяўчыну, пашпарт якой мы знайшлі. See, I didn't think Passos was a bad guy. He didn't need to try to save this woman or the crew. Through here. Didn't realize you knew your way around here. Добра, да рэчы, што да нас далучыўся напарнік. Я мяркую, зараз будзе крышачку Using that прасцей. building to get across the canal. Нейкія негатыўныя. Так, давайте я, можа, There was some вось так от equipment in the лепей truck зраблю. next to me. It'd be a shame to see it go to waste. Так, мне здаецца, я загінуў, так? Що адбуваецца? Гатовы. Давайте, може, гэтым разам вось так зробім. The truck next to me. It'd be a shame to see it go to waste. Гэтым разам, мне здаецца, крышачку па больш удала атрымалася. Так, бачу, ляціць. Макс, падымайся. Дзе гэты Judgment клоун? was lousy, but my hand was steady. Все, зваліўся. Бляха, зараз і мы памрэм. А боже. Новая партія прийшла. Откуль? Так, я знов загинув, так? Блях. Все. Прилегли спать. Не, что с самого початку? Бляха, да вы серьезно? There was some equipment in the truck next to me. It'd be a shame to see it go to waste. Нік не вдало пальнув, я нікого в огулі там що не позабивав. Так где ты, козел? Лет для туши, голландец. Макс, прыг, давай. My judgment was lousy, but my hand was steady. Крыху не долетел. Так, давайте з гэтым разам крыху інакш. Спачатку тых, хто знізу. Забярэм. Так я ледзь паспеў скарыстацца пейнкілерам.
Так, і там є ще один, так? Ай, не стріляй! По лежачому. Бля, на просто шию. Так, я сподіваюся, мені тут хоч тут дали автосейв. Так, не поднимайся. I don't know what I expected to find. On a boat full of drunks and bullshit artists, I'd been the cabaret act. Shooting whatever came in front of me was easier than coming to terms with that reality. Гэты гук, з яким ён падбірае пэйнкілер, адзін з самых лепшых гукаў у гэтай гульні. Так, там яшчэ адзін ці што? Ай-яй-яй. Ничто себе. Нет, ну это уже... Ну это уже смешно. Все, все? Ці нехто ще живий. Сховався. Далее покатился. Так, а можно криласка іншу зброю? Бляха, як так не поспел-то? Да як ти живий-то яшчэ? Так. Поднимаемся. Что, Макс, что ты робишь? Спыніся. Так, я бачу там один. Так давайте отягнем його на увагу. Так, вогнетушителем. Вось гэта ўрыў. Так, а я могу? Я ну, спадзяваўся, што я гэта крышку прыгажэй зраблю. Так, села, хопіць. Так, не разумею. Куды? Далей. Так, знову ледзь не пропусціў пэйнкілер. Чекайте. Нікуля, здароўкі. Дароўкі. Ага, я тебе зразумеў. Добра. Крышечку пазней, але абавязкова. Дзякуй, што нагадала. Тихо. Да бля. Фух. Ну так вийшов резко. Так, посраться. Гэта дакладна больш. Гэта было прыгожа. Ай-яй-яй, адкуль? Бляха, так болюча, полову хп зняў. Дзе ён? Бляха, нікога не бачу. Адкуль ён стрэліў? Здорово, хлопцы. Чакаем? Мяне?
Так, стоп, куди? Він зверху, видать. Так я не розумію, як до його пройти-то. Мені треба нечто натиснути? Ні. Так, гэты вогнетушитель не працуе. Бляха, що ж ви так полохаєте-то кожний раз? Так, гэта што? Гэта статуя, пэўна. Так, адкуль? Не, ўсё. Мы ўсім далі рады. Можна, дарэчы, паглядзець. Turn my back on them for a second. Та я так разумею, мясцовыя... Ну, нейкія, я не ведаю. Мясціны тут. Важныя. Сержант Гізер, здароўкі. Здароўкі, вітаю. Так. А што, я не магу паглядзець? Ну, бля, быццам бы не магу. Як... Не вельмі добры час быў для... I blocked out Таго, all my каб questions. All I thought about was getting перазарадзіцца. Bernstein before it was too late. Цяпер-то я магу вось гэта паглядзець? Americans had a Всё, long and нарэшце. checkered history of involvement in Panama. This was my sorry chapter, for what it's worth. Я правда не ведаю, як гэта можа быць увогуле улікамі нейкім. Просто нейкі музей ці ж нешта такое. Так, нехта дыхае. Хаця, магчыма, гэта зноў жа дыхае Макс Пэйн. А божухна. Jesus Christ. Гэта хто такое зрабіў? То вось гэтыя найміты такое зрабілі? А, гэта крацей... Гэта ўсе тыя людзі, якія былі на той паці, на караблі, на вечарыне. Ну, у тэорыі Макс бы мог гэта прадухіліць, калі б ён не нажраўся, як звычайна. This is brutal. Ну, я згодны. I didn't think things would be like this. Ну, мы знойдзем усіх, хто гэта зрабіў. I should have jumped in that goddamn canal myself and swum my way back to New York. А, я так разумею, на гэтым частка вось гэтая скончаная. Let me ask you again, Max. What do you think you were really doing in Panama? I was drinking. People died. Гэта, карацей, тое, што Innocent people. перад гэтым было гэта быццам бы ўспамін, а гэта мы вяртаемся ў сучасны I час. was told it was У тое, што people адбываецца just ў like дадзены Daphne момант у Bernstein, жыцці something Макса about Пэйна. an unpleasant divorce. Her ex-husband worked on Wall Street. Do you think he has easy access to Panamanian death squads? Guess I didn't really think about it. You were smuggling something, weren't you? No. I mean, I didn't realize it at the time. I didn't think too much about it, but yes, Marcelo did drive off with something. I don't know what. I didn't see him until we got to Brazil a week or so later. I think it was money. I think Marcelo and Victor have a Так, я firm вибачаюся, bank тут account мне in Panama. хутенько треба Approval was to адказаць. deliver the cash to him because there it's easier to launder. But I thought the Broncos were rich. Rodrigo's rich. The other two, they live well, but they don't have real money. Victor's campaigns were always financed by his brother. That is the way among certain rich families there. The eldest brother is the king. You know, he gets everything. The other two, not so much. Все, я тут. And now Rodrigo's dead. Exactly. And Marcelo, too. It's an awful tragedy for Victor, huh? A man running on a law and order ticket, you know, whose brothers
have both been killed in such terrible circumstances. A true patriot. What about Marcello? Marcelo. Цікаво, у яке was an наступне idiot. місце нас If зараз it's true, закине. I certainly don't believe he could possibly have known about it. But I do believe some other scheme, some other bullshit. Whatever that cash was, Victor could Макс, have конечно, probably жудосно something. I don't виглядає. know yet. And Passos? Well, Passos is a bum ex-cop. Ну там і обставини Failed були in абсолютно America, жудосні, і він failed in Sao на Paulo. автобусі з некою Surrounded дівчиною by more катався. money and more poverty Повсюль than this перестрелка tiny була. little head can handle. You think guys like that can't be bought? No, but if... But nothing. He's probably not a bad guy. He's just a man caught in the crossfire of a very rich family. What about me? You. You're the fall guy. The American. Running around, acting like the action hero. Killing lots of people. Хлопці, пустіть, коли ласка, You're a дайте stroke of пострілять криху. genius. That ain't how it is. You were an angry ex-cop. You were sitting in a bar with a history of violence and a history of a bad temper. You were perfect. Ну так, Me це, and до речі, Passos це went правда to the academy together. Did you? добра характеристика для Макс Пейна. Okay, let's take a drive, Max. Просто некий злой Hmm? були Get yourself поліцейські, killed in a навколо good якого cause? безперепинно And I need чиниться you to гвалт. check something out for me. Like what? That incident at the favela today. Now, some of my officers say a bus drove off some captives, They did, I saw it. but no captives were ever booked. They probably handed them off... До to речі, the вулиці paramilitary абсолютно death пустые. squads, the, Crash Preto. right. Who did? Ну, я розумію, що це не тільки важно для дадених гульні. Cops who Це shoot просто on цікавий sight. факт. The Ufe. Right. Просто хоча б хоч неких болванчиків би Макс. поставили. You see that building there? Imperial Palace Hotel. Yeah, that's what it says. People go in there in large groups under armed guard, but it isn't a police station, and no one comes out of there. Ага, значить, нам сюди, You just я go зрозумів. bust the joint, get a warrant. I'm only a cop, Max. So you keep saying. То уявіть, коли він ось зараз так Time to виглядає, find що out ж what їм was буде going після on here. I didn't fancy чергового booking узровню. myself in the presidential suite, so went looking for the basement. Же еле ходить. Ледь пересовывается. I wasn't too excited about the acoustics in this place. A couple of gunshots would sound like I'd walked in here. Я не for ведаю, колькі goddamn засталося до конца гульні, але ти що робиш? Я думаю, зараз пісь буде. It wasn't pretty, but I guess none of Гэта what was сапраўды about так to happen працуе? was gonna be. Ну, вось можна вось так зрабіць глушитель? It was the question Просто I з некай kept on бутэлькі asking і myself. ізаленти? How could I have been so blind? I was convinced the Broncos. Це, до речі, вже не перша місія, де нас кидають со зброєю з глушителем, але ми завсюди просто починаємо, ну, гомон і шум наводити, і це ніколи не допомагає насамрэч. Ну, по сутнасці, гэта, здаецца, тыя ж самыя найміты, якіх мы крыху раней забівалі. Ва ўспамінах Макса Пэйна. Я ж не памятаю, як яны пад сюжэце гэтая групоўка называецца. Не? Пойдзем. Так, а можна што-небудзь паглядзець? Мне здаецца, я бачу нешта такое, што можна актывіваць. Ці мне пад... Ну, Either вось. those guys wheeled their trash out on stretchers, or something was seriously wrong here. Я не ведаю, каго яны менавіта забілі і спалілі. If Так. I'd thought about this too much, Painkiller. I'd never get through it. Ufe,
Was there anything they didn't have a grubby hand in? A few days earlier, I'd have called it a coincidence, but I'd written off too many of those already. Я сподівався, що ми, може, ніяку зброю знайдемо. Чекайте. Ні. Бляха, у нас патронів не шмат. Треба у голову The стріляти. Imperial Palace Hotel was a 5-star bona fide shithole. I needed to find out why guests were checking in by the busload and checking out by the bag load. Maybe the service would be better upstairs. Че это мы так хутко доехали, чи що? Таке кожен раз відчування, що нібито зараз знову нехто вискочить. Você não tá fazendo nada. Так, я сподіваюся, вони не поспели підняти тривогу. Ні, видать, поспели. Три патрони зосталось. Все, ну ми ж навели тут шороху, тому я мяркую, вже нема сенсу далей з гэтым пісталетам хадзіць. Так, я вас чую. Ага, бачу. Так. Сховався, сидів увесь час тут. По лысой голове. Так, і там є ще один. Вылазь. Вылазь, я подниматься не буду, вылазь. Молодчина. Бля. Ти попершення? Так, і там є ще один. Ховається. Якби його так... Готово. Так, ми позбираємо кришечку. Я кожен раз забуваю, що тут можна, ну, стрелять у что-небудь, что можно выбухнуть. Як нам куди? Бягуть, чи що? Ховався. Блях, там є ще один. Ну, я сподіваюсь, охопить. Хлопці, скільки вас там? Все? Просовуємося далі наперед. Так, я не зрозумів, як тут. Спригивати треба? Посраться.
Я, до речі, так і не зрозумів, як тут правильно скокать. Як заскокнути? Що робити-то? Що це за клоунада? Як заскокнуть? Бляха, що робити-то? Перша Кейт. Може на F ніякі? Лол. Я весь час как-то лухтой займався, тут, короче... Макс, подимайся. Все, приляжем. Отпочнем. Тут, короче, оказывается, увесь гэты час была магчымасць заскокваць на усялякія перагароды з дапамогою просто націскання клавішы Е. Я гэтага не ведаў. Кожны раз як дурак скокаў як клоун. Ну, взрывайся! Так, стоп, что это такое? Кулямет некий. Ну, выглядае як нібыта бы нешта карыснае, але лепей зэмкаю пахадзіць. Вось гэта, дарэчы, нешта цікавае. Дубальтоўка нейкая. Ці проста вінтоўка. I knew this thing was bigger than me. Bigger than the Broncos, but I only had a glimpse of the whole picture. Like looking in the mirror and for an instant seeing what everyone else sees. A bad caricature of a better man. Так, заскочили пригожа, але тут нікога няма. Чому тут все такое разбитое наогул? Так, не-не-не. Уваходь вось з гэтым. Ufe. That deal at the favela was getting dirtier by the minute. Those bastards were clearly in bed with the Дарма мені здається, ён паклаў свою зброю. I just had to find out why. Зараз дакладна нехта прыйдзе. Starting with a bit of bedtime reading for Mr. De Silva. When you've lived the kind of life I've lived, reality comes at you through a different lens. But nothing could have prepared me for what was on the other side of that door. Ай-яй-яй, гэта що такое? I had to get those poor bastards out of there. Get him out of here. Go. Go. Так, я так разумею, нейкія наркоманы просто тут жывуць. Прыду все нейкія пакоцаныя. Serrano. He looked pathetic. A man defeated. I walked away and Гэта наш знаёмы нейкі? personal nightmare. Ну, выгляд у яго жахлівы. Whatever hell this was De Silva had sent me into, I knew I had to put an end to. Гэты ўзровень выглядае як нібыта нейкі хорар. I had no choice. Яшчэ і музыка такая. I didn't understand everything, and I never would, but I understood enough. Sometimes a complicated problem is best tackled with a simple solution. Бачу. А дзе наш аўтамат? І яшчэ і патронаў няма ўвогуле. Ну супер. Так. Я спадзяваўся, што будзе лепей. Так, і там внизу яшчэ. У басейне. А дзе ён? Ах ты, козёл, сховався.
Так, у оборончай позе полежим. Не-не-не-не. Я спадзяваўся, што паспею у паветры стрэліць у гранату, але я не паспеў. Не трапіў, а я трапіў. Бля, не ён. По назе мне настраляў. Колькі вас там? Що адбываецца? Так. Усе падняліся? Бляха, выглядала так, нібыта яны загінулі. Да як ты жыў то да гэтага? Так это со спины. Сине. Так я бачу. Зараз выскочить. Бляха, не трапили. Так, мне здаецца, ён памёр. Але там ягоны сябар. Блин, нешта хп даволі хутка канчаецца. Ёсць пейнкілер. Дарэчы, што цікава, я цяпер звярну ўвагу, што яны... Ну, прыкладна, усе ворагі аднымі тымі ж фразамі карыстаюцца. I'd have driven on off into the sunset too if I were him. But I was in too far now. О, пейнкілер. It looked like Victor had won the sympathy vote. Почитаем Found газету. his universal connection to the people. Triumph out of tragedy. Part of me couldn't help thinking that had been his plan all along. Больш няма пейнкілер. Мне падабаецца, што он кожны раз замест аўтамата дастае пісталет. Калі мы пераходзім у наступную лакацыю. What the fuck is going on here? Що він робить, до речі, сапраўды? What do you want? What have you been doing? I am a doctor. I help people. What have you been doing here? It's easy for you. Нешта не падобна, што ён дапамагае I know людзям. people. They will kill you. I can help you. Trust me. Please. Please. What have you been doing? I have a lot of money. Look, look. Lots of Так, money. мне цікава, калі скончыцца I do цярпенне important у research. Макса. Please. Caralho! Caralho! Espera, espera. Eu posso explicar tudo. Я так разумею, зараз гэты хлопча заўважыць можа каго-небудзь са сваіх сяброў ці сяброўку. Não, não. Ага, Por favor. я Pelo зразумеў. amor de Deus. Макс Por favor. дазволіў me mata. гэтаму хлопцу разабрацца Não, não. Pelo са amor спадаром de Deus. доктарам. E aí, doutor? І ледзячы па гукам наўрад ці ён Serrano застаўся owed жыў. me, he'd paid enough. For now, I had bigger debts to call in. Ти куди нам? Бляха, я думаю, що тут, відаць, скразняк нейкі. Я спочатку Even I подумав, could що guess нехто what пробіг. Emily Sal meant.
That building was condemned in more ways than one. Такое месца адкрытае мне не вельмі падабаецца. Мне здаецца, яны зараз могуць адкуль заўгодна выйсці. Стоп. Што гэта? Тут, карацей, ёсць нейкія коллектаблсы, і гэта я час ад часу іх збіраю. It was locked from the outside. Нешта, мне здаецца, я нешта прапусціў. They had a fucking arsenal in here. It was time to bring this little hellhole to the ground, so I decided to put some of their C4 to good use. Карацей, Макс взорве зараз увесь будынак. Ну так. Я, правда, не ўпэўнены, што вось гэты наркаманы успелі сысці. Так, а што мне зараз трэба рабіць? Хадзіце... Ага, окей. Так. When you Так, добре, find што я yourself назад in вернуўся. hell, dance with the devil. Выглядае даволі небяспечна. Бярэм з сабою. I'd seen some dark shit in my time, but this was something else. Хутчэй бы далі пастраляць з гэтай новай зброі. Life was cheap and found a way to get rich off it. I just wanted to finish this and get far away from Так гэта here. апошняя выбухоўка ці... But then, true to form, more of the rats came out of their holes. Ага, відаць так. Ninguém sai desse prédio até esse cara tá morto, hein? Хлопцы, зараз я вам покажу, якая у меня зброя. Так, як би так іх разом усіх забраць. Так, 3 з гэтага боку, 1 тут. Дайте, руваемся. Так, не засім так я планував. І там яшчэ один бяжыць. Так? At least my visitors have been kind enough to leave the gate open. Правда, на яе неяк так даволі хутка скончыліся патроны амаль. Але мы паходзім. Выглядае даволі весела. Так, гэта што такое? Гэта снайперы, так? Так я яго бачу ці не? Ну я як быццам бы бачу, толькі я чамусьці не трапляю яго. Бляха. Такая... Паспелі. Я не ведаю, як мяне не снялі. Я даволі павольна гэта рабіў. Добра, што ў меня рэакцыя крышашку лепей, чым у іх. Трымаў? Усе? Больш нікога не будзе? Ах ты ж. Где он? Блях. Так, выбегайте сами. Я да... А, ён неяк перажыў гэта. Адкуль?
Я не ведаю, які ми яшчэ жывыя наогул. Хто? Откуда? Это не самая лепшая поза, як абараняцца. Але мы неяк далі рады. Назовем гэта ніжні брейк. Добра. Так, дастань, калі ласка, вось гэта. Бля, не, я загінуў, так? Не магу яго патрапіць. Не, я паспеў. Дзе ён? Бляха. Можа, ўсё ж лепей дастаць нешта іншае? Да что ж такое? Не подымайся. Так ён таксама вырашыў пастраляць з пазіцыі лёжа. Ай-яй-яй. Метры Георы, здароўкі. Бляха, мы пакуль гэтай лухтой займаліся, страцілі ўсе пэйнкілеры. Так, это такая ж зброя, як у нас? А, тут патронаў, да, дарэчы, крыху болей. I was at the top of this house of cards. Now is the time to play my ace. Так, я зноў зараз буду паўгадзіны шукаць дзверы патрэбныя. Як заўсёды. А, все, мы выбухоўку не павесілі. Так, що далей? Все, можем рушить? Бляха, не. Нам не сюди. А, я так разумею, мы, відаць, не на ўсе слупы гэтыя павесілі. Выбухоўку. That was the last of the explosives. I just hoped it was enough to bring Ти ж down вийди the building спочатку, потім and all взривай. the evil in it. Who wants to take a shot? You see what this is? Хвацький хлопець. Want to be a hero? I got nothing to lose. Let's do it. Макс явно докладно розуміє, що ён у комп'ютерній гульні. What the fuck is your problem, man? My problem. Ён би себе так упевнено не My вел, problem. Wanna know what my problem не is? повозив би. You're turning humans into glue. That's what my fucking problem is. I don't know what you're talking about, American. All I know is what I hear about you. You bodyguard for the Brancos. They are all dead. You help the poor. Today... Бренкас, я так розумію, гэта цэлая сям'я, якую мы абаранялі, я так разумею, всіх забілі. Гэта пра гэта ён зараз кажа. Well done with your effort. The whole city is grateful. The great American savior of the poor. That's right. You think you made any difference? You think stopping this legitimate Макс, давай business просто заб'ем їх усіх. venture is helping anyone? Legitimate. Для чого всі гэтай размови? Все одно все заўсёды скончваецца стральбою. Everything. We have the records. Oh, so people can sell their livers, their hearts, their eyeballs? You're insane, you sick fuck. We kept people safe in the city. Decent people. Safe. I know a lot of powerful people. Well, you're powerful. Ну, карацей, хто не зразумеў, тут are gonna help you out of this, мясцовых buddy. наркаманаў, якія жылі ў гэтым будынку, просто
разбирали на органы. Ай-яй. Достань ласку з гэтай зброю. Бляха, ён разумны хлопец спрабаваў. Што гэта было? Яшчэ не быў, але ніколі не позна. Мы, дарэчы, бляха, хацеў сказаць і свайго лысага ганяю, і іншых таксама. Як бы гэта дзіўна не гучала. Макс, не даставай гэтую зброю, калі ласка, дастань аўтамат адразу. Так, ну гэтым разам крышачку лепей. Бляха. Зноў нейкі экшон пачаўся. Што адбываецца? Так, я памёр. Вось што адбываецца. Бляха. Яшчэ пара спроб і нам пачнуць накідваць пейнкілера бясплатнага. Бляха, як я неудала прыгнуў, я все кулі на сябе сабраў. Да боже. Так, не падыходзь. Сука. Лётае ён прыгожа, як заўсёды. Абы не ў Dark Souls. Не. Ніякіх Dark Souls. Я не збіраюся разбіваць сваю клавіатуру, яна мне падабаецца. А гэтыя гульні дакладна прымушаюць ламаць свае прылады. Да што такое? Што? Макс, падымайся. Хто яшчэ? Ты жывы? Всё? Побегли. Шикоўна. Что за клавиатура? HyperX. Нешта там. Некий Allo Elite RGB. Нешта такое, короче. Я ее куплял бы, мне подсветка сподобалась. Где кто? Не, не толькі праз подсветку, яна яшчэ і балдёжная вельмі. Механічная. Бляха, хп няма. Дайте сейф, калі ласка. Захавайце мяне дзе-небудзь. Так. Прыфайрам адразу. Бляха. Мне вже на нове. Я її купляв. Да ладно. Добре, разом з жонкою купляли. Да божухна. Ну так а що, хіба не разом? Разом же. Да, блядь, калі ласка, можна потрапіць уже нарэшце. Тихо. Макс. Божухна. Так, яны яшчэ не памерлі. Ну тут, бляха, тут же немагчыма не скокаць. Нашу мову. Жуда. Да ну неправда, ну уже не выдумляйте. Увогуле не. Некі в сенсі Макс Пен, так.
А колькі, дарэчы, ну, патрэбна часу, каб пералом, ну, загоіўся? Ввогуле. Гэта тыпу колькі месяц, там пару ці некалькі тыдняў, там не ведаю. Божах, ну що адбываецца? Да як ты выжыў-то наогул? Ад месяца, калі не сур'ёзна, я зразумеў. Так а тваё як, ну, як лічыць, сур'ёзна ці не сур'ёзна? Ну, каб зразумець. Колькі ў цябе гэта зойме часу? Так, блядь, дзе хто? Да дзе хто, блядь, не бачу. Не разумею, адкуль? Што здарылася? Ну, богемкі рука, ну, атрымоўваецца зламаная, это ж можна лічыць зламаная, правильно? Да, блядь, ты шо? Да кто стреляет? Блядь, что это такое? Что с Максом? Я нечто не поспел зрабіць, так? Ага, окей, я зразумеў. Мы занадта павольна гэта рабілі. Не, блядь, толькі не з самага пачатку. Да ёбаный. Блядь. Так, з абарончай позы будзем усіх. Не падымайся. А можна, калі ласка, прыцэл? Алло, а што такое? По яйцах табе. А як ён гэта перажыў? Чалавек не можа такое перажыць. Блядь. Так, пачакайце. Блин, як же яны балюча-то гэта робяць? Зноў пейнкілеры скончылись. Карацей, я зразумеў, трэба як мага хутчэй бегчы, бо інакш мы не паспеем. Макс, падымайся. Падымайся, блядь, я табе кажу. Блядь, рокстары яны такія. Так, куды? Куды ісці-то? Стоп. Блядь, куды ісці? Да, блядь. Пакуль я тут спрабаваў зразумець, куды ісці, уже прыбеглі, блядь. Люди глядят. Макс, за тебе соромно крыху, блядь, как ты себя поводишь? Блях, бачили, якую он вертуху зрабіў? Каб увернуться ад усіх моих куляў. Не падымайся. Блях, яны ўсе падняліся. Так, не, стоп, стоп. Бежим, бежим. Часу не хапаю. Да, блях ты. Говна кавалак. Да. Вось гэта пацук.
Я так розумію, зараз нам дадуть скільки? 2 пейнкілера? Бо яка гэта ўжо спроба? Ага. А такого ты не поспел, бля, ухилиться? Блядь, так ён жывы дагэтуль, ці што? Я нічога не разумею, што адбываецца. Так, ты там дакладна. Яшчэ адзін лысы козёл застался. Всё? Бяжыць. Я ведаў, што ты прыйдзеш. Колькі разоў? Я не ведаю, гэта ўжо, мне здаецца, раз 6. Вось гэты момант. Пакуль што гэта самая лепшая спроба, бо у нас... Не, это не самая лепшая спроба. Нам некі козёл прыфайрам зняў усё хп. Макс. Ты що тут займаешься? Так, зараз нешта выбухне, так? І пойдуць зверху. Блядь, як вы перажываеце-то гэта ўсё? Так, мне далі нейкую адшыўку, але адшыўка будзе прайсці гэты ўзровень, блядь. Всё? Бля, зноў нейкі тэрарыст прыйшоў. Што адбываецца? Не! Не! Блядь. Дзякуй Богу, што мы з гэтага моманту пачалі. Так, зноў нейкі бессмяротны. Куды яму страляць-то? Дзе ў яго слабае месца-то? Вось тут мусіць быць? Не, гэта далёка не самае слабае ягонае месца. Я цябе зразумеў, хлопча. Ці куды яму? Прямо ў вока трэба патрапіць? Я не разумею. Гэта Вова віз са сталкеру. Я не пойду до цябе, ты жудасны мудзіла. Ну, памры ты, калі ласка. Да куды страляць-то, божухна? Да ён просто здзекуецца з нас. Тэрмінатар, блядь. Па яйцах яго нічога не бярэ. У галаву не бярэ. Куды страляць-то? У заплечнік? А, трэба было ў цела. Ну гэта не зусім відавочна было. Макс, падымайся, не час. I told you the city was dangerous, friend. Yeah, I kinda like it. Так, што нас зараз выратуе? Я так мяркую, чарговы выбух. Nice to see a happy tourist smiling. Ці гэта пасас, ці як яго там? Ага, гэта пасас. What are you doing here? I came back I can see Наеўся ды спіць, ну. why. to save you. Oh, yeah, really. Дзякуй, дружа, што прыйшоў. No, come with me, Max. To Brazil. Be a chance to play the fall guy in a plot that my boss's brother's Всё, hatching. Макс незадаволены цяпер, што ён прыехаў у Бразілію. Yeah, it'll be perfect for What are you. you talking about? I know nothing about human organs, man. Victor and Marcelo were trying to teach Rodrigo a lesson. Get him to loosen the purse strings and the family money. They pressured me into doing it. Всё, хлопцы, давайте-ка I came вы back for you. I did my сыдзеце best. адсюль хутчэй. I'm having a kid, Max. I gotta go. Так і я так само Fuck пайду. you. Sure. Later. Now, let's go. Hope this thing works. Всё? Нас забралі адсюль. Своечасова, як я бачу. Прыйшоў, зруйнаваў будынак. Супер. Там людзі жылі, дарэчы, наркаманы ўсялякі. I owe you everything.
No, you don't. А, гэта дзяўчына, здаецца, тая, з якой мы I was there. на It папярэднім wasn't стрыме на аўтобусе I ездзілі. was paid to protect her and I didn't. Калі я правильно разумею. to a sick family. Maybe. I just wanted to say thank you. Ды няма Giving за us што. a chance to live. I mean, as a family. I hope it all works out for you, for all of us. На Максі вже просто живого місця немає. Well, buddy, that's it. Where are you guys gonna go? I don't know, maybe back to New York. Типу, я не розвітуються, я так розумію. Argentina. Giovanna has family in Salvador. Maybe we'll just stay there. Me, I got business to take care of. I'm sorry I dragged you into this. Ви, може, з дороги неяк сидите і так I know it was сміло ходять? Нібито машини тут увогуле не їздять. And hey, I'm having myself a fun old time. Maybe this is how things had to be. Figure I might as well die in the sunshine. as Тут, die принаймсі, у in the гэтай sun. касцэне хаця б рэалістычная вуліца. Людзі ходзяць, а не як I got a kid coming. калі мы тут недзе там паўгадзіны таму ехалі па вуліцы і просто 0 людзей было. Это было I almost дзіўна. didn't say goodbye to you. I said to myself, maybe this guy will put a bullet in me. Maybe I will. But not right now. Ну, пацалуйцеся ўжо. Thank you. Try to look after yourself, Max, huh? Life is worth living. Вось, дарэчы, з такой фрызурай і з гэтай барадою Максу вось не ідзе вось гэты гарнітур. I thought I was going to have to witness another murder. Nah. Not him. You ready? Заўсёды. Yes. Паехалі. I've looked through this information you gathered. And it's not very nice. What is it? It's the Ufe. The famous Mr. Becker. Friend of Victor Bronco. Yes. And a contributor to his campaigns. A government employee, of course. And Колькі всялякіх Weapons dealer. ланцужков на A шиї. murderer. This was known. A dealer in human organs. This wasn't known. a proper gentleman. Sure. So you're gonna bring him down? Yes, because I want to lose my wife and my children and then get killed. Ні, ну такий myself. розумний хлопець. Макс робить усю брудну справу. Tell me what has to be done. Well, officially, Типу, there's- Макс уже згубив сім'ю, ну, краті, займайся ти далі сам, я тобі не допомогу. Супер. we can always try something a little more creative. Creative? De Silva had promised me a 10 o'clock showcase. I had to make sure I was on stage and ready for my close-up. Та божухна. Diga Becker. Cave-in para ele. До речі, який Макс Пейн починався з больниці? Другі? Так, мені здається, другі. Тільки там обставини зовсім інші були. Ei, olha aqui. Tropa, tropa. Ei, moço. Mano, quem é esse cara aí? Manda tua conta, rapaz. Vai, vai se fuder, ó. Meu conta eu quero tomar no cu, pô. Ela não desgruda dela, meu. Ei, quem é essa cara aí? Convidado nosso. Quebra esse otário aí. Deixa comigo, vou dar uma lição nele. Então, o pai dela. Не, на жаль, як і Макс Пейн не розуміє португальську. Що гэта за месца? Ці неяк на больніцу то не вельмі. Ці гэта што? А, я чамусьці падумаў, што гэта больніца, гэта пастарунак. Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você vem? Fica aí, Eu? А, мы просто літаральна здаліся? Ці што? Блядь, нехта павесіўся, блядь, жах. Я сюды не хачу. Выпусціць, калі ласка. Valeu, mano, pra ver aquela parada lá, hein? Demorou. Valeu, amigo. Ах, это мы на допыт прыйшлі, ці што? Блядь. Так ён б'е нас па твару. What are you doing here? Huh? I ask you a question. Answer him.
What are you doing? У нього тільки твар почав загоюватися, блядь, знов набили по твару. Да і, здається, по уху так I don't само. understand. I can't hear you. What are you doing here? Me in the ear. Hey, answer me! What are you doing here? Розумно. Розумно. Back in the precinct. Ось after гэта all був this time. мув. Time to find out what the hell was going on. Так. Стоп. Блін. Так, не атрымалася прыгожа. Ну що, зараз хлопці прибягуть. Як я його спіймав? I knew nothing Так, стоп, гэта resembling good трэба times падабраць, lay гэта beyond спатрэбіцца. that gate, but I was gonna have to face the music sooner or later. А можна просто вийти отсюда? Так, шукаємо пейнкілер, бо ми хутко загинем. Найс. Seemed the anti-drug squad Живем. had a few habits of its own. Гроші, наркотики. Звичайний посторонок. I guess our little stunt helped some other civic-minded people raise valid concerns about community relations. Це ніяких повний вже гармідер. I was on their side, but how could they know that? If they came through that door, I'd be leaving as a human shield and never leaving at all. Так, ну у його не було шансів. 6 супроти 1. Luckily for me, for once the police arrived just in time. It sounded like all hell was breaking loose. Whatever nonsense De Silva had Так, а ми можемо за seemed to хлопцями be пойти working. гетами? Яни ж, мені здається... Та, блядь, несправедливо. Так. Por favor, por favor, eu te fiz uma pergunta, pô. Prometa, Так ми двоїх хлопців ніяких вирятували. Боже, ну тут такий коридорний узровень. Тут, до речі, розкокатися нормально не отримається. Шакали у нас. Бля, я спужався. Не, лепей вось гэтага ўсё ж. Ёптыць! Рваемся. Ты живый? Ты что? А, у нас патроны скончились. It was time to leave this palace before somebody treated me to an extended stay. Добре, что у гэтых злачынцаў тут у гэтых карацей, якія тут сядзелі, ёсць пейнкілер. The last few prisoners were trapped in here, and more pressingly, Я не ведаю, не разумею, чаму вязні ўсе пазбегалі, ці гэта мы нарабілі такое. А з іншага боку, калі гэта нарабілі мы, то навошта мы гэта нарабілі? Потому что дакладна, калі мы сюды прыйшлі, тут было даволі спакойна. Так, смачна есці. Спадзяюсь, вы любіце свінец. Долбанул мяне стулом. Так, стоп. Бяром. Ось гэта нормальная збро... Бляха, як ты жывы-то да гэтага? Так, а куды нам?
Не розумію. Є ще пейнкілер? Бицем би ні. That kid had the right idea. There was no point bouncing. Звичайні будні у Бразилії. I decided I'd try to pick up where he left off. And then immediately regretted that decision. Так я б не біжав на зустрічу БТРу, Калішира. І ш... Мені пропонують з БТРом перестрілюватися, чи що? Так, Seemed to cry Так, я shame вспинився. to let that RPG go to waste. даже... Ага, я зрозумів. Короче, треба ховатися і по крисі пересовуватися. Так, ми тут знову надовго. Так, давай, одразу. Блять, ховайся. Так. Макс, крылатка, прыгай. Ховайся. Не, ну это не сумленно. Seemed to crying shame to let that RPG go to waste. Мне пропонують нібито подобрати ось гэтую гармату. І... Може це правди поспробувати? Ну-ка, давайте-ка один раз шмальнем. Ну все. У вас не як зашмат. Ну, з іншого боку, як звичайно. Так, все. Ляжим, не поднимаемся. Не поднимаемся, хлопцы. Бляха, просто... Я не по тройче поднимаются. Так, а знал, скончились патроны. Давайте, можем, дробовик возьмем. Не возьмем. Там нема патронов зовсім. А як вийти? Так мы не поспели задефать хлопцам. Посраться. Well, wasn't this nice? The perfect end to a perfect trip. Цікаво, чи Someone вогулі told було б me машина 6 months задефать ago його. This was where my life was headed. I'd have ordered a double of whatever they were Чекайте. drinking. Drunk it, then blown my head Піліночку, off. кляласка. Porra, você tá tentando fazer? Я тобі зараз пну, посраться. Ось гэта сальто було. Another dark, rainy night. Another police station. Another futile crusade живий, for amends. хлопче? Time moves forward. Бицем би ні. and nothing changes. Бачу пейнкілер. Так, я ще один. Ага. Здорово. Що з подарства? Умацовуємося по крысе. Так, а что такое? Макс, хушей. Не, Макс, не самый час перезаряжаться.
Бляха, Every знов bastard пейнкілери in the скончив. joint must have known I was on the loose by now. I couldn't Так, это afford to waste Жаноши. any more time. Пробачте. Ось Мушинський. Пейнкілер? Так, куди нам далі? Бицем би... Бицем би сюди. Подимайся. Ага. Лысый. Шорт. Выходим в окно. Що таке? Не виглядає як нечто смачне. Police food, the same crap the world over. But I could reminisce about the old days later. For now, there was more pressing matters. Макс сказав, що гэта ежа, якую ядуть мясцовыя паліцейскія. Так, стоп, я просто круг зрабіў, а куды нам ісці далей? Сюды? Здоров. Колькі вас тут? They'd come from the Все, control больше room. ніхто не прийде. It looked like the security cameras were still running. Так, я бачу частку collectibles. Я мяркую, навряд ці мне атрымаецца хоць одну зброю сабраць. Тут по 3 часткі кожнай трэба. It looked like the prisoners were giving them a run for their money. That's what happens when you hand some roided up half-wit a commando uniform with special. Ну, я так розумію, ну, в'язні and let him докладно ride праз around his нас hometown in a вибралися. tank playing soldiers. Sooner or later, someone's gonna decide he's not so special. There were a bunch more in the elevator, tooled up like they were about to roll into Fallujah. Counter-Strike. And of course, they were headed my way. Так, а що вони кинули? Ага, бачу. Сапраўды Counter-Strike нейкі. Все? Я спадзяваўся, што гэта будзе больш эфектна. Так, я бачу 2 прамяні. В пригожай позе памёр. Так, гэтым разам трэба неяк інакш гэта рабіць. Вось што я прыдумаў. Какую-то херню придумал. Куды? Что? Где? Все, мы загинули. Там у хлопца нечто з ногами. Так, гэты стаіць тут. Давайте пачакаем, пакуль дым сыдзе. Але гэтым разам я больш удала паспрабую ўварвацца. Не, эта херня атрымалася. Влазь. Все, я зноў загінуў. Так? Ці што? Так. Хлопцы, вы прыгожа рухаецеся, але як бы вас так забіць па-хуткаму?
Я так разумею, нам унутрагульнявую некую отшивку дали за то, что мы с позиции, коли ляжим, забиваем усіх. Ага. Так, ховаемся. Яны неяк гэтым разам больш надымілі, ці што? Боже, наколькі іх тут. Так, трэба перазарадзіцца. На жаль, прыходзіцца хавацца. Так, я бачу, што... Бляха, зараз зноў загінем. Ага. Позмагайся з вогнетушителем. Бляха. А мы, я так разумею, позмагаемся з дзвярыма. Так, там я яшчэ адзін. Кушаем пейнкиллер і скокаем. If the heat was rising, Все, далі рада. that meant I was getting closer to the source. I had to keep moving. Жух. Макс, коли ласка, слазь. Можно же нарешті приземлиться? Опа. Гэта, до речі, як у іх. I saw the elevator doors were open. Так, хлопці, можна прости, коли ласка? Дякую. Будем як школьники, ну, з лазерної вось гэтай указки свяціць па вокнах. Так, а куди ісці-то? Сюди? Не зрозуміло. Ці нам униз? If there was one thing I learned since being in Sao Paulo, it was that me and the local elevators were not a good mix. А ось гэта ўжо сапраўды крышачку нагадвае другую частку. Вы меня наполохали, спадар. Так, я спробую просто зрозуміць, куди мені ввогуле далей. Так, я чую... Нібито... жаночий Whatever голос, чи depressing що? fate lay on the other side of those doors, Ні, так це так ладно, не жаночий голос був. any longer. Бляха, як стріляти з гэтага автомата? Це ж незручно. Так это клоунада. Бля. Спадар. Так. Бляха. Давайте, може, возьмем тое, што ў яго. Хоць на гэтай зусім няма патронаў, але, ну, бляха, страляць з гэтай лазернай пукалкі ўвогуле немагчыма. Так, -2. Я там бачу яшчэ адзін. Не, ну гэта лепей, здаецца. Не, гэта не лепей, нас забілі. Файна пастрыміць, дзякуй. Так, зараз выбежыць, так?
Так, я бачив тебе. Скаргу писать? На кого? Сподіваюся, не на мене. Ось я что придумал. Отчиняем двери и вертаемся. Стоп, у нас же не здавалося... Добре. Не здавалось, у нас зеленый промень был, не червоный. Бляха, они нас шакали. Так, можно вернуться колеваска назад в покой, откуда я вышел? Блин, яны сами не выходят. ХП у нас не засталось. Я думаю, я помер. Так, это так ладно уже. Знову з програми, Гамон? У сенсі з Твічом? Ти живий? Не, быццам бы не. Блях, я не ведаю нават. Так. Давайте спочатку вось гэтага, потім вось гэтага. Сколько? Так, не, все. Подвисаю, ну блин. Програма Твіча на айфоні, принаймні, справді вельми неприємно працює. Ці може лепей з пістолеток, до речі, їх розібрати. А, стоп. Треба ось гэта не забывать забирать. Вот что я придумал. Мы зараз з двух пистолетов ворвемся. Опа. Так ён мне пережил гэта. Ага, бачу бежить. Где он? Ага, бачу. Все? Быццам бы все. Не все. Бля, знову некий термінатор прийшов. Для нам пошанцевало. I'd killed more cops than cholesterol, and still no sign of Becker. It wasn't Ну, ми the first сапраўды time забілі it dawned нешта on за me I шмат should копаў. probably have gone over the plan in more detail, but it was too late for that now. Шукаємо пейнкілер. Курі знову не загинули. Ваходзім прыгожа ў памяшканне. Стоп. AUP. Those were the guys who jumped the yacht in Panama. And what was this? Had the Brazilian cops tipped them off about the money? До речі, шрифт такий чіткий був. Так. Фізика у гуль не працює. If I didn't hurry, Becker would be Так, стоп, long може взяти gone. ось то, що... З чим хлопець прийшов? Некий дедов автомат. Ну давайте возьмем, а чому ні? I still didn't know how I'd gone from drinking myself numb in New Jersey to looting corpses in Brazil. But this was where I was, 5,000 miles from a home I couldn't go back to on another suicide mission to clean up a mess that wasn't even mine. Ну, такі хвацки, так вайшов, круто.
I'd spent my career dozing off in the briefing room. Now Так, wasn't бачу the time. пейнкілер. А як туди трапить? Ага, бачу, нехто йде. Контроль, не посраться. Сколько вас там? Ага, нехто бегає. Ah, não tem como você sobreviver! Перестрелка, прости, ложи. Чё? Не, нехто ходить, бачу. Ліхтариком світить. Бляха, ён перажыў гэта. Так ці не? Давай что-нибудь іншае падбярэм. Во. Вось гэта добрая зброя. Іх дакладна трэба дабіваць, нават калі яны падаюць, бо яны падымаюцца. Like one of those nightmares where you keep running and running only to discover you're chasing yourself. Та я пагляджу, можа тут ёсць нешта карыснае, акрамя наркотыкаў. Ну, не ў сэнсе, што наркотыкі карысныя, а ў сэнсе, што... Ну, караце, вы зразумелі. Так, ага, бачу. Tear gas. This wasn't good. I needed Бляха, назад нельга вернуцца. Хто гэта кінуў? Паказвайся. Так нам сюды? My eyes and throat burned, but at least I could breathe. I was trying to work out what direction I was headed in when I discovered some more Brazilian art. Гэтым разам мы неяк хутчэй здагадаліся, што трэба рабіць. Ніяк папярэднім разам. Так. Кампуктер ваш. Так само. Выключым. Бляха, зноў забралі аўтамат. There it was, the tape from the Bronco security system. Неяк хутка ён зразумеў, што нам патрэбны менавіта гэты дыск. Jesus, it was that guy. Ага, гэта карацей, гэта Ой. Гэта карацей з аднаго з папярэдніх стрымоў. His time would come. Him and Забілі Becca. хлопца, якого ён абараняў. Не зразумеў? Так. Гэты камп'ютар нельга разламаць. I'd seen enough. It was time to bring this nightmare to an end. Так, стоп, не. Пейнкілер. Ну, быццам бы няма. Я так осторожно. Слизко. Надпись худшей за все. Так это докладно не навукоўцы, хімікі прыйшлі. Бляха, зноў накидали нейкага кала. Я, дарэчы, мне здаецца, вось якраз з двумя пісталетамі прайшоў большую частку першай і другой гульні. Бо там две береты, гэта самая кайфовая зброя. Ау-ау-ау. Дарэчы, а сапраўды, а навошта мы забіваем копаў? Я нешта
Why had Ufe killed Rodrigo? I Перестав wasn't gonna розуміти. find any answers in the forensics lab. I had to push on. У гэтым ёсць сапраўды некая неабходнасць? Стоп. Что такое? Hey, Так. pal. Nice to see you. Хто кого? Pra casa, gringo de merda. А гэта хто, да I рэчы? don't think we've been properly introduced. I know who you are. And you should have killed me in the office when you had the chance. There's still time, meu camarada. Усё мы пра цябе зразумелі? Гэта ты пра што, да рэчы? То... Ёпты! А мы... Так, я не паспеў нават заўважыць, на што мы прыгнулі, па чым мы зараз едзем. Каго я не паспеў забіць? Чек? Найс. А, гэта... Ай-яй-яй. Бляха, як балюча. Так я бачу, тут стаіць недзе. Тихо-тихо-тихо. Боже, хна. Мяу-мяу. Почекайте, тут кошка. Просить уваги. Откуль? Так. Знову хп нема. Блін, не ж ти їх тут шмат. Мяу. Зараз ляжить моється. До речі. Да блядь, да хре. Вы ж не цацочными патронами стреляете, болюче ж. Кольки вас там? Блядь, да... Да боже, ну. Так, я бачу, там пейнкілер. Вертаємося. Вертаємося худший. Nice. That maybe this was revenge for something else, something buried deep in the past. Так, що тут у нас? Дробовик. А я могу ось той верхній взяти? Боты. Максу перапрануцца насамрэч і ўзяць вось гэты, напрыклад, бронекамізэльку. Але яму гэта не патрэбна, ён у нас і так разумны. Навошта яму гэта? Rodrigo, Giovanna, Passos, everyone who'd meant anything was gone. Like so many times before, I'd found myself Нема больше чаго alone, лутануть. locked on a course of destruction. It was at my worst when I was at my best. Ну-ка. Так, блядь. Войсти можна? Можна тиром скористатися? Seemed the anti-drug squad had a few habits. of its Бля, own. мне не подобається гэтае месца. Что такое? Бляха, зноў гэты баг дэбільны. Ну все, подымайся, подымайся. Блядь. Ага, недастаткова схаваўся. Блядь. А вось гэта дастаткова. Зверху, я бачыў. Толькі не зусім зразумеў, адкуль менавіта зверху. Стоп. Пенкиллер. Что такое? Я быццам бы не бачу нікога зверху.
Полез у кіберпанк, цікаво, але ж нічога не зразумела. Ти маєш на увазі, що ти кіберпанк почав гуляти? Я знову нешта не зразумів. Бо отупів уже цалкам ад гэтай гульні. Так, зверху. Ага, козёл. І знизу. По яйцах. Де гэты? Мудін. Макс, хутчэй. Так, там нехта нешта бугурціў. Паспрабаваў? І що, не спадабалася? Так, стоп. Все, не, я помер. Ты стреляй, блядь, что ты робишь? О, боже. Не здаецца, мы просто абмяркоўвалі раней кіберпанк, я просто уже казаў, што мне дык... Вось, дарэчы, добрая парада. Знаходзіш зброю, я, дарэчы, цяпер пасля апошняга апдэйту цяпер дзве, ну то бок, як быццам бы белага колеру і чорнага колеру, ну вы зразумелі. Так? Короче, так ось, що хотів сказати. Мені здається, ми вже так обмірковували, блядь, колькі ж вас тут. Не-не-не, так... Мне так кіберпанк вельмі даспадобы. Сапраўды, калі разобрацца, так там... Так. Котка, прабач, зараз я... Дай хотя бы вось гэтага. Забираем. Я не разумею, як яны перажываюць такую чаргу. Ну, нехта ж зараз выбежыць, дакладна. Я пачну лутацца, і нехта зараз выбежыць. Так, што я хацеў сказаць, асабліва пасля апошняга апдэйту, вось гэтага 2.0, ну і далей, і 2.1 асабліва. Кіберпанк увогуле просто прыгажосць. Киберпанк топ, я згоден. Киберпанк топ. Все так. Ай-яй-яй. Так, стоп, блядь, не-не-не-не. Я сподівався, я з того боку тира буду. Блядь, да что такое? Бля, куди? Хто? Все, я помер. Чому я не гуляю в кіберпанк? Да, блядь, я так нагуляно в 800 плюс гадзін. Гэта улічваючы так само і твоё праходжанне. Ага. Блядь, нет, я думал, что я их перегулял, не. Что бывает? Ёптыть. Так, почекайте, дайте я прочитаю чат. Так, чому я... Так, чому я не гуляю на кіберпанк, я отказал. Хотя не той, каб я не хотел, я в задовольнением запустил бы. Я, до речі, ну, раз уж мы так пачалі размову про кіберпанк, у меня была ідэя пачаць праходжанне на апошняй складанасці, а толькі праз бліжнюю зброю. Гэта насамрэч не настолькі складана, як вы можете падумаць, бо у кіберпанку... Ну, мяу-мяу. У кіберпанку зброя бліжняга бою гэта просто імба. Мы вымушаны глядзець гэта замест кіберпанку. Я спадзяюся, як мага хутчэй скончыць стрымы по Максу Пэйну. Я думаў, яна не настолькі доўгая гульня, гэта ўжо 4-й стрым.
Кіберпанк патрабують наші серця. Я зрозумів, все. Я почув, я вас почув. Прийняв до уваги. Кіберпанка шмат не буває. Ну супер, все, окей. Ну раз ви попросили, раз так, то кіберпанк буде. Месяц минус подарунковых, да и ладно. И все. Самурай с Андавістаном. Я насамрэч не вельмі люблю Сандавістан. І, дарэчы, для мелі білда нават больш падыходзіць гэты берсерк. Отожму тебе ак. Я буду обороняться. Так, не все. Что я яшчэ не прачытаў? Калі ўлічыш, што бегаць страляць не зусім маё. Crusader Kings больш за тыдзень гуляў? А Crusader Kings гэта што? Гэта як гэта называюць? Контурныя мапы ці? Это гэты жанр? Пайшоў РТС глядзець, добра стрыму. Дзякуй вялікі, Метаігор, дзякуй, што завітаў. Правда, я не ведаю, што такое РТС, спадзяюся, нешта цікавае. Там можна бегаць і катацца на метро, гэта справядліва. Бляха, колькі іх тут прыйшло. Так. Макс, ну скокай. Так, я лежу, так? Не подымайся, не подымайся. І ты, бляха, так само кладіся. Куди я пайшоў? Божухна. Хто бугорціць? Стоп. Мне падалося, ці ён руки ўгару падняў. Можа, ён здаваўся? Так, стоп. Что я пропустил? Кого вы там шукаете? А, реал-тайм стратегія. Я зрозумів. Age of Empires, ностальжі. Не гуляв. Скажу широ. Контурні карти, глобальна стратегія. Ну, типу, я так розумію, там, типу, больш як ти не стільки там кіруєш кимсьці, колькі так приймаєш нейкі вирашення, які ўплываюць на лёс там дзяржавы, якой ты кіруеш і гэтак далей. Я так разумею, гэта неяк так адбываецца. Так, а што я бегаю туды-сюды? Можа, пойдзем уже? Так, спокуха. Becker and Bachmeyer had taken their pound of flesh and sold it on the black market. Now I was coming Нас, for найс, mine. ажно 2 пейнкілери. Так, гэта я навучыў гуляць у кіберпанк, гэта я. Да я такі малайчына. Класна па стелсу зносіць головы. Я, дарэчы, вось гэтым білдом бліжняга бою я зразумеў, што там усё ж самы цікавы білд, это калі ты не па стелсу гуляеш. Урываешься як вар'ят, ты просто зносіш усім головы катаною. Так, где кто? Откуда он вылез? Стоп, загинь, коли ласка. Божухна. Что отбывается на экране?
Скільки їх? Так, я бачу, там посираться зараз настріляємо. Ну все, хопіть, помри. Hey! You Americans love to Яке make добре, things як you ти don't взяв. understand. Oh, I understand plenty, asshole. How stupid can one man be? Ліхі, ліпі нехай забивають у комп'ютерних гульнях, чим нас забивають. Коли ви розумієте, що це має на увазі. What do you think you're not dead already? Божахна. Ти живий? I couldn't get a direct shot. I was gonna have to get creative. Так, не за... It was a waste of bullets. His Бля, cover это was too не good. сумленно. Блять. А як от трапить-то у його? Бля, козел. Алло. What are you hoping to achieve here? Так, чекайте, і він, здається, не виходить, я погляджу шат покуль. Так, стоп. Я сховаюся. Які вони у нас молодці. Так, все так. Ми такі. Блять. Влазь. Those ceiling tiles looked kind of loose. It was worth a shot. Стоп, а... Give Rodrigo my regards! I hoped I'd be... Так и... Вы... Блять. Гонор найти. Короче, виявилось, що там сапраўды треба шмалять. Столь. Так, ні, так, спочатку розбираємо тих, хто знизу. Потім ламаємо столю. Ну я загину зараз. You don't know when you're lost, do you? Блін. Сержант Гізер, ти питав у богеми, але я так само на твоє питання відкажу. Я б усе ж пора гуляти на ПК, коли ти про кіберпанк. Блять. Ти як ти пережив-то? You shouldn't have listened to that idiot, Da Silva! ПК клавомиш, я так само згоден. Блять, так откуль ви вийшли-то? Я не зрозумів. А чому я не гинув? Блять. Ну. Ну. Ах ти, говна ковалок. Обійшов мене збоку. Макс, подимайся. Подимайся. Блять, ну. Старий пердун, блять. З консолі була тільки Денді.
Не, на Дензе киберпанк не запустится. Наколькі мне вядома. Куды ты побег? Уладальникам Сеги таксама, адразу скажу, на Сеге таксама киберпанк не запустится. Бля, ну супер. Ну... Где кто? Клеласка, дайте хоть один пейнкиллер. Так, а я не могу пройти наверх, ці что? А, дарэч, пейнкиллер. Стоп, а что рабіць? Так а что рабіць-то? А, болюча. Где ён? Ну, так... Бля, ну кайфово. Так, я зноў, як заўсёды, некую кнопку згубіў, якую я не націснуў, так? Ці што-небудзь такое. Ну, типа, што, дарэчы, цікава і кайфова ў кіберпанку, тое, што там працуюць абсалютна розныя білды. І як і па стэлсу, так і ўрываюсь. Бляха, да ворагаў. Адзінае, што я б... Да, блядь. Адзінае, што я б не вельмі раіў, дык гэта карыстацца аўтаматамі. Да, блядь. Да, бля, ну... Хлопцы. Хре. Ну що я вам зробив? Крацей. Для... Ого, во-во-во-во-во, бачили? Во-во, ось это сальто. Бачили, що він робить? Подними, калі ласка, пейнкиллер, вось гэты, вось, который тут стоит. Да, короче, что хотел сказать, для любителей стелса и нетранинга я вам покажу, як треба проходить на мили билде. Так, что робить? Ну, что за козел? Ну, блядь, я так... Так як его забить-то? Блядь. Бля, ну я там некие кувырки робят. Так, я нечто не тое роблю. Як я раз помираю, я уже нават лечить перестал. Что отбывается? Так, пригожу. Да бля, ну харе, бля, як же он болюче-то стреляет.
Макс захрас у столе яшчэ. Мяне толькі што выратаваў стул. Так мы сюды станем. Я памятаю, адкуль яны зараз будуць выбягаць. Да ну харэ. Ці на яго трэба яшчэ нешта скінуць. Во. Ну, яшчэ крышачку. Калі ласка. По галаве яму. Ну. Давай. Всё? Ён памёр? Ды говна ён там памёр, на, памёр. Ага, але прынамсі ён цяпер сваю башку высунуў. На табе, козёл. О, божухна. Дайте отпаршить. Макс уже нават двери отчинить не может. I was close to the end of all this, and I could feel it. Becker! Там хлопец перехрестився. Зрозумів, що Макс Пейн іде. I felt like the avenging angel. I looked like a fat bald dude with a bad temper. You disgusting piece of shit! Так, покуль тут Макс разбирается. Я хоть могу чат почитать нарешті. Not everything, my friend. Let go of him, Max. Huh? There's a good fellow. До речі, Богема, коли ти ще у чаті, ось тое, що ти написала про те, що можна ламати машини, да інше, це насамрэч літерально на любым білді можна, нават з 4 інтелекта. Там ёсць нейкая кібердека, якая дае вельмі шмат памяці. І з ёй там хапае і на ўсё, і на тое, каб узламваць аўтамабілі, і на што заўгодна. Вось гэта мув. Дарэчы, мне здаецца, у іх зараз быў добры момант, каб забіць Макса, але яны вырашылі проста збегчы. They had barred the door. My only hope was to chase them down. I knew they'd be leaving town, and my guess is they would try to fly out of here. Rich people love to fly away. God damn it! Так, Макса прыгарэла срака. Частка 14, калі я паспеў правильно прачытаць. Okay, Max. Now you check the main terminal. I'm gonna go and look for the Bronco plane by the hangar, okay? Let's do it. You keep an eye out in there. You know Becker's gonna have some guys in there watching out for you. Yep. So, of course, I knew they were looking for me. Зараз будзе нейкая перастрэлка ў аэрапарту, ці што? Place of fat gringo might blend in. Well, there or a sex club. Старая добрая музыка з папярэдніх частак. My delusions of disguise lasted around 2 seconds. Бляха. Force. And they were out for me. Макс просто покерфейс ігнорує усіх. Too. Every last one of those bastards. Що він робить? Так. Отпашить не дали. Ну так, это нечто на кшталт того, что я зараз сказал про збалансований білд. Не, разумею, что там... Это... Кто? Откуль? Блять, я не бачу, откуль. Ну, я згодны наконт, што музыка гэта не зусім пасуе, але... Так, все, нас забілі. Што? Але просто гэта такое, ностальжы. Блядь, да дзе яны?
Ты некая... Блядь, некий дивный геймплей. Блядь. Долго яшчэ до конца, я не ведаю. Бля, катимся. Литерально. Да где, кто, блядь? Хульни, ёпта. Я разумею. Блядь. Это он с пистолета так стреляет? Ничто собі. Да харе, да помри ты. Все? Что такое? Почуваюся як багаж. А, стоп, ці нам треба подиматися. Ці гэтае падарожжа скончылася. Блять, что отбывается? Ёптать. Алло. Так, подымайся. Криласка. Да хара, все, не треба далей ехать. Все. Пошли. Зараз мы ведаем, что знаешь. Я так, ну, здаецца, што літаральна гэта кожны раз адбываецца у аэропортах. Чакайце. Так, а ёсць іншае? Я хочу вось гэты аўтамат узяць. Можна? Спадар. Калі ласка. Пасуньцеся крышачку. А, он яго не падымае. Бля. Ну прыйдзецца з гэтай лазернай каскаю хадзіць. Я там нешта хацеў сказаць пра билд, а уже і забыл. Про нейтранерскі. Блядь, да що ж такое? Не, блядь, знов. А что такое? А, патроны скончились. Ну кайф. Все. Так, а что робить? Ну, загинуть, певно, я так разумею. Ну не стреляйте, ну, блядь, ну не... Ну я ж тут побач з вами, що ви робите? Макс вертуху заробив. Наприкінці. Так може одразу? Не будем кататься? По конвейеру в этом. Мне чомусь зараз гуки, які здає Макс Пейн, нагадала, як тенісістки роблять. Ну, ви зрозуміли. Ну, не тільки тенісістки, і тенісисти так само. Тут возьми что-нибудь, Макс, криласка. Блять, возьми что. Воу, воу, воу. Блять, а куди стрелять-то? Я не розумію. Можна мені звичайний прицел? Я... Так. Как бы так багаж гэты подштурхнуть, каб ён по конвейеру поехал. Так, а что з ім будзе далей? Доехал. Так, бляха, так доўга часу праводзіць у паветры, калі скока. Блять. Напужали меня. Кто крышить? Чего крышишь?
А головне де? Я тебе заважу. Блять. Кушаем пейнкиллер. Макс, сколько? Давай. Божухна. Бляха, зараз знову загинем. Я не розумію, куди... Не-не-не. Не подходите. Дайте пейнкиллер. Где он? Макс, давай, роби что-нибудь. Бляха, ну у них это не сумленно, у них это шлемы на головах. Так, 3 патрона осталось. Где кто? Так, кушаем пейнкиллер и ховаемся. Угу. Так, а на что я съел только что пейнкиллер? Бляха, як же вони розбираються? Да харе кататься по этому конвейеру. Так, ну гэтым разом пакуль не адрэнна атрымоўваецца. Так, вылазь. Ну ты... Гад. Угу. Ага. Так, 0 патронов. 5. Слушай, я не пойду наверх. Там меня забивают просто одразу. Так, яны у них не атрымоўваецца прастрэліць праз гэтае шкло. То бок я тут у бяспецы, правильно? Ага, самі вось падыходзьце. Я не пойду до вас. Як бы яны ў спину не зайшлі. Давайте, врываемся. А дзе яны? Так, і там, я так разумею, яшчэ адзін застаўся, так? Бляха, зноў гэты дэбільны аўтамат. Можна што-небудзь іншае? Чакайце, мне здаецца, чат залагал. Трэба адпачыць. Так, ну, мне патрэбны проста аўтасейв. Каб зноў по конвейеру не катацца. Блять, дык... Інакш гэта спатрэбіцца нанова ўсё праходзіць кожны раз. Бляха, не-не-не. Ён неяк падняўся. Всё?
Блядь, не ўсё. А вось адкуль яны зараз прыйдуць? Бач пенкілер, бач пенкілер. Все, мы будем жить. Шо гэта такое? Гэта пончик. Так, стоп. Collectibles. Felt like my vacation was coming to an end. Only I wasn't headed Всё, короче, home калі with зараз some будзе dirty сейф, bag full of я тады, duty-free пэўна, dose of VD. пойдзем I was тады making a у bet рейд to да put кагосьці. handcuffs or a body bag. Дайце сейф. Все, быў сейф. Найс. Карацей, спадарца, сапраўды варта уже, мне здаецца, адпачыць. Я меркаваў, што, магчыма, духата. Ну, так, крышачку ёсць. Не тое, каб, ну, зусім уже было нудна. Ну, мне, прынамсі. Я не ведаю, як гэта на стрыме. Вось, мне, прынамсі, больш-менш цікава. Ну, ты больш я казаў, я даволі вялікі быў фанат першых 2 частак. Божых надзяк. Окей. Так, давайте я буду да вось гэтай сцэны перабірацца. Вось, дык карацей, што я хацеў сказаць. Дык не, мне гульня даволі заходзіць по кайфу. Так, я бачу, што Шаграэль гуляе. Хтосьці павінен быў гэта сказаць. Ну, блин, ладно. Так, зараз пойдзем да Шаграэля. Заставайцеся, пакуль не сыходзьце, зараз зарэдзім яго. Дзякую, што са мною перажылі гэтую духату. Спадзяюся... Не, ў любом выпадку нам патрэбна будзе яшчэ скончыць гэтую гульню. Я ўсё ж спадзяваўся, што, магчыма, можа, мне атрымаецца скончыць на гэтым стрыме, але відаць, што не. Відаць, што не. Карацей, дзякуй усім, хто быў сёння. Рады быў усіх вас бачыць. І да пабачэння. Завітваем да Шаграэля.